Видел, как опять курс доллара вырос? Угу. Сколько же он будет стоить в следующем году? Знову черги на межі. Батьки вже 21 спробують виїхати. У него паспорт и сторонки скончиваются. Беларусь не вариант. А тут легализоваться не отрымается. Сестру Строєшною на братца затримали, все про сфотки на протестах в телефоне. Светлана, готова к Новому году? Знаете, моя команда надо мной даже подшучивает из-за этих тяжелых вздохов. Говорят, на них вся усталость мира. Разве это не так? Разве вы не устали? Ну, конечно, устала. Я ведь такой же человек, как и вы, и мне тоже хочется, чтобы жизнь была спокойной и предсказуемой. Порой кажется, что мир сходит с ума. Кто мог подумать, что нам, белорусам, выпадут такие испытания? Да мне кажется, мы все уже давно устали от того, что происходит вокруг. И сил не хватает для того, чтобы делать что-то дальше. Это правда. Все устали от негатива. Цены растут, людей постоянно задерживают, визы не получить. Конечно, хочется спрятаться, чтобы тебя никто не трогал и жить своей жизнью. А представьте себе, как устали те, кто в тюрьмах, а их тысячи. Устали ждать, устали надеяться, устали верить. Как устал Павел Кучинский из города Молодечно, у которого рак. А там сотни людей, которым требуется медицинская помощь. Как устала жена Беляцкого добиваться хоть какой-то весточки от мужа. А дети расти без мам и пап. Знаете, откуда я черпаю силы? Когда я встаю по утрам, я думаю про тех, кому еще тяжелее. И так больно от этого. Но эту боль и злость я превращаю в энергию. До речі, часто думаю, що робити? Пристосовуватися до того, що є, ці мати надію, що в будущем нечто зміниться. Вось вы кажете, иметь надею, что нечто зменится. Але ж на одной надеи далеко не поедешь. И пристосовываться так само не трэба. Подумайте, можа, вы ўжо робіце штосьці. І не трэба гэта абясцэньваць, нават калі здаецца, што ў гэтым няма нічога грандыёзнага. Прыгадайце марафон салідарнасці. Да яго далучыліся людзі з 86 краінаў свету. І гэта быў не проста прыгожы жэст, а рэальная дапамога нашым палітвязням і іх блізкім. Прыгадайце, як доктар, якому давялося з'ехаць у Польшчу, працягвае кансультаваць сваіх пацыентаў з Новаполацка, таму што яны ўжо 2 месяцы не могуць узяць талончык у паліклініку. Ці як жанчына з Пінска, што раздрукавала ўлёткі «Не вайне» і раскідала іх па суседзях. А там у яе чыноўнікі жывуць. Падаецца, невялікае дзеянне, але якое смелае. Часта нам здаецца, што такія простыя рэчы наўрад ці нешта зменяць. Аднак менавіта з іх пачынаюцца значныя перамены. Нават моя 8гадовая дачка, якая ніколі не мела беларускамоўнага асяроддзя, нядаўна заявіла, што хоча размаўляць на роднай мове. І цяпер кожны дзень у мяне пачынаецца са слоў «добрай раніцы». Я ось тут читаю про ваші сустрэчы з рознымі палітыкамі. Гэта значыць, што пра нас не забылі? Не, вядома, не забылі. Нас падтрымліваюць і гатовыя дапамагаць. Але ж вы не думаеце, што прыйдзе Байден ці Макрон і вырашыць нашыя праблемы за нас? Зрабіць гэта можам толькі мы самі. Толькі ад нас з вамі залежыць, як будуць ставіцца да Беларусі. Нам будуць дапамагаць толькі тады, калі мы будзем дапамагаць адно аднаму. І мы робім гэта ўсё не дзеля чагосьці абстрактнага. Мы хочам вельмі зразумелых і простых рэчаў. І хочам іх заслужана. Мы хочам вярнуць наш дом і быць у ім гаспадарамі. Хочам пачувацца ў бяспецы. І жыць у краіне, дзе ўлада паважае людзей, а не пагарджае імі. Але мы ўжо столькі разоў спрабавалі. Гэта яшчэ раз даказвае, якая нязломная у нас нацыя. Нават у самых складаных умовах. Пасля няўдалых спробаў мы не крычалі «усё прапала», а шукалі новыя спосабы дамагчыся сваіх мэтаў. І мы шмат чаго дамагліся. Часта не дзякуючы, а насуперак. Насуперак рэпрэсіям запускаем ініцыятывы і аднаўляем медыа. Насуперак русіфікацыі размаўляем па-беларуску і адзначаем нацыянальныя святы. Насуперак новым указам і падаткам прадпрымальнікі развіваюць свой бізнес. Медыкі ратуюць жыцці, нягледзячы на адсутнасць лекаў. А нашыя бабулі ўжо не вераць прапагандзе, таму што ўнукі навучылі іх глядзець YouTube.
І все гэта мы робім, нягледзячы на стомленасць, злосць і расчараванне. А сапраўды ж беларусы крутыя. І нам ужо варта пачаць сябе цаніць. Бо мы, беларусы, маем вынослівасць, каб адказваць на выклікі, крэатыў, каб ствараць новае, сумленнасць, каб прызнаваць памылкі, працавітасць, каб брацца нават за самыя складаныя задачы, і вялікае сэрца, каб дапамагаць адно аднаму. І не забывайцеся кожны дзень нагадваць сабе пра гэта. Внимание! Осталось пару секунд до записи. Поторопитесь. Поторопитесь. Мы всегда куда-то торопимся. Закончить работу, успеть все по дому, прочитать важные новости. Но сейчас, когда мы провожаем этот непростой год, возьмите маленькую паузу, выдохните. Подумайте о человеке, которого за всем происходящим легче всего забыть. О себе. Ведь каждый из нас – живой человек, который заслуживает любви, уважения и заботы. Найдите то, за что вы собой гордитесь. Уверена, такое есть. Скажите себе спасибо за то, что выстояли, не очерствели. Знаю, может казаться, что вокруг хаос. Легко запутаться и потерять себя. Мы все разные, но помните, у нас всегда есть то, что нас объединяет. Дорогие мои белорусы, у мяне няма адказаў на все пытанні. Я не ведаю, што нас чакае ў Новым годзе. Я не буду казаць, што ўсё будзе добра. Многія рэчы нам даводзіцца рабіць насуперак. Але ў Новым годзе я хацела б, каб у нас з вами было менш насуперак, а больш дзякуючы. Дзякуючы салідарнасці мы зможам вызваліць палітвязняў. Дзякуючы нашаму адзінству мы здабудзем новых саюзнікаў у свеце. Дзякуючы нашай мудрасці будзем рабіць менш памылак. Дзякуючы нашаму жыццялюбству больш усміхацца і падтрымліваць адно аднаго. І галоўнае, дзякуючы сіле нашага народа, крок за крокам, разам ісці да свабоднай, незалежнай Беларусі.